Chrystus. Witają Panu Jezus, bracia. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie prawdziwy cały pełny naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie prawdziwy cały Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony przez święty sakrament, prawdziwy cały teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Отца и Сына и Духа Святого. Пан з вами. Будзе клікаць мяне, я пачую яго, вызвалю яго і уславлю. Наталю яго доўгім жыццём. Гэтымі словамі з антыфоны на ўваход мы распачынаем наш удзел у гэтай святой імшы. Сёння перажываем першую нядзелю Вялікага посту. І ўсіх вітаю вас, паважаныя браты і сёстры. Пасля гучных забаваў, пасля запустаў у сераду Папяльцову мы распачалі час ласкі, час навяртання. Мы распачалі Вялікі пост. І калі у свеце столькі разных псеўдарадасцяў, якія даюць нам, якія на першы погляд з'яўляюцца такімі добрымі, казалось бы, але прыносяць нам толькі цярпенне, прыносяць боль у нашыя сэрцы, расчараванне. У часе Вялікага посту мы павінны успомніць пра тое, што з'яўляецца для нас найважнейшым. А найважнейшым для нас з'яўляецца любоў. Любоў да Бога, да Езуса Хрыста, які таксама паказаў прыклад любові. Прыняў цяжкія пакуты, прыняў крыж дзеля збаўлення кожнага з нас. І вось у часе Вялікага посту мы павінны змяніцца, прыняць таксама крыж. Не жыць толькі дзеля нейкіх зямных радасцяў, але жыць дзеля Хрыста і несці крыж нашай веры. І сёння прагнем папрасіць прабачэння ў Бога за тое, што забываемся пра найважнейшае, што збаўленне для кожнага з нас прыйшло праз крыж. На пачатку імшы прадставім Богу ўсе нашыя просьбы, нашы інтэнцыі, з якімі мы прыходзім на святую імшу. Я падчас гэтай святой імшы буду маліцца за Мушынскага Антонія, якога ўспамінаем у 17-ту гадавіну пасля смерці, і за ўсіх памерлых сям'і Мушынскіх і Апановіч, просячы аб прабачэнні іх грахоў, каб добры Бог прыняў іх у сваё валадарства небеснае. Цяпер перапросім Бога за нашы недасканаласці, за нашы слабасці, каб мы маглі годна і чыстым сэрцам скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшылі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу свяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў святых і вас, браты і сёстры, моліцеся за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага.
Усемагутны Боже, про штогадове переживання Великого посту, дай нам глибі розуміти таємницю Христа і годним життям імкнуться до її сповнення про Пана нашого Єсуса Христа, Твоєго Сина, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги Буття. Так сказав Бог, Ной з синами Його, які блядім, кажучи, «Ось я установив заповіт мой з вами, і з вашими потомствами, після вас, і з кожною живою душою, яка з вами, з птушками, живими, і усіми звірами земними, які з вами, з усім, що сидє, скавчука, з усім, що живе на землі, установлю заповіт мой з вами, і більше ніколи води, потопа не заб'ють у царях Гацела, і не буде більше потопу, який спустошає землю. І сказав Бог, «Вот знак заповіту, який я установив на вічне покоління, поміж мною і вами, і кожною живою душою, яка з вами, кладу веселку мою на воблаку, і буде їм знаком заповіту поміж мною і поміж землею, і станеться, коли я наведу воблако на землю, що з'явиться веселка моя на воблаку, і успомню про заповіт мой, який я установив з вами, і з кожною живою душою, усілякого тіла, і більше ніколи води стануть потопом, що знищають всіляке тіло». Це Слово Боже. Усе дороги Пана, гэта верность и правда. Усе дороги Пана, гэта верность и правда. Дай спознать Твои дороги, Пане, и научи меня стежкам Твоим. Вяди меня у правде Твоей и научи, бо Ты Бог збавлення моего. Усе дороги Пана, гэта верность и правда. Узгадай про милосердность свою, Пане, и про ласку свою бояны спрадвеку. Памятай про меня поводле милосердности Твоей, деле великой добрыни Твоей. Усе дороги Пана, гэта верность и правда. Пан добрый и справедливый, тому показывая грешникам шлях. Ён кируе приниженными у справедливости и научая покорных шляхам своим. Усе дороги Пана, гэта верность и правда. Читання першого послання святого апостола Петра. Умилованное, Христос однойче потерпел за грехи, справедливый за несправедливых, как привести вас до Бога. Забитый у теле, але оживленный у духу. У им так само он пришел обвещать тем духом, что у вязницы, якие неколи были непокорными, коли Божия довготерпливость чекала в дні Ноя. У час побудови ковчега, на яким не многие, усього 8 душ, урятувалися през воду. Так і нас, поводле гэтага узору, яна ратує цяпер праз хрост. Не праз обмиття тілесного бруду, але праз обіцяння Богу доброго сумління, праз воскресіння Єсуса Христа, який, узійшовши на небо, знаходиться праворуч Бога, і якому покорилися аньоли і влади, і моці. Гэта Слово Божие. Хвала
сходить з вуснав Божих. Хвала Тебе, Слово Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Матвія. У той час Дух вивів Єсуса в пустиню, і був він у пустині 40 днів, де його випробовував сатана, і був со звірами, і аньоли служили йому. Після ж того, як видали Яна, прийшов Єсус у Галілею, проповідуючи Євангеліє Боже і кажучи, що настав час і наблизилося Владарство Боже, кайтеся і вірте в Євангеліє. Це слово Пана. На сьогоднішню неділю біскуп Олександр Кашкевич до кожного вірника нашої дієцезії скерував пасторський лист, тому послухаємо пасторського листа нашого біскупа. Умилованные в Христе Пану, браты и сестры, дорогие верники нашей диецезии, ось перед нами уже черговий в нашому житті перед Великого посту. Літургія Костьола знов запрошує нас прожити особливий 40-денний час ласки в духу покори і навертання, каб ми внутрішньо обновлені, умацовані у віри, ще мацні з'єднані з Богом і ближніми, могли з чистими, освяченными серцами отзначать найважнейшее христианское свято – урочистость воскресения Єсуса Христа. Уже сьогодні, на початку Великопостної 40-денної дороги, варто поставити собі питання, як я використаю цей час, дадений мені Богом, як проживу його і що зроблю, каб він не минув безпленно, каб принес як мага большую духовную користь. Папа Францишек дав сьогоднішньому посланню на Великий пост вельми красномовну назву «Бог веде нас праз пустиню до свободи». Узгадуючи біблійний оповід про вийстя вибраного народу з єгипетської неволі і про його вандровку праз пустиню в обіцяну землю, папа підкреслює, що досвід пустині допомог ізраїлітам вирватися з духовної неволі, яку вони носили у собі. Не глядячи на те, що сини Ізраїля фізично вийшли з країни фараона, у їх серцях по-ранішому був Єгипет. Часто вони шкодували об минулим, нарекали на Пана Бога і Моїсея, і навіть час от часу думали про вертання у дом неволі. Тільки досвід велизарності Божої любові став причиною того, що ізраїліти у пустині поступово виспівали до довольності, виходили зі своєї власної зневоленості і гляділи наперед. У обіцяну землю вучилися надії. Так пустиня стала досвідом ласки, коли Пан Бог протягував свій народ до себе з сувязями любові і виховував його, звертаючися непосередньо до чоловічих серців. Откриття цієї Божої любові дозволить нам іншими очима зірнути на навколишній світ, на ближніх і на наше власне життя. «Я Пан Бог твой, який вивів тебе з землі єгипетської, з дому неволі». Гэтими словами у початку декалогу Пан Бог обвящає нам свободу і нагадує, що його ласка і милосердність завсюди перевзиходять потребування, яке він ставить перед нами. Пан Бог не хоче сприймати нас як невольників, бо ми його діти. Тому найперш дає нам відчути його любов, обсипає нас безмежністю своїх ласкав і даров, і тільки потім чекає нашої вдячності і готовності сповняти його волю. Великий пост з'являється для нас нагодою вирушити у вандровку праз духовну пустиню.
У час гэтай вандроўкі у нас ёсць шанс нанова адкрыць для сябе любого Айца Нябеснага, якая дапаможа нам вызваліцца з усяго таго, што ўтварае перашкоду на шляху да сапраўднай свабоды Божых дзяцей. Не будзем забываць, што і Пан Езус, як мы пачулі ў сённяшнім Евангеліі, перад пачаткам сваёй публічнай дзейнасці прабываў на працягу 40 дзён у пустыні, дзе яго спакушаў сатана. Там Сын Божий перанёс духоўную барацьбу з бацькам хлусні і здабыў перамогу, бо не ўсумніўся ні на момант у любові Бога, свайго Айца Нябеснага, адносна якога выказаў самую дасканалую паслухмянасць. Кожны з нас таксама штодзённа выпрабоўваецца вераломнымі атакамі спакусніка. Таксама і нас бацька хлусні спрабуе выклікаць сумненне ў любові Бога, а затым духоўна зняволіць, аддаляючы наsze сэрцы ад праўдзівага Бога, які з'яўляецца нашым Айцом. Калі мы дазволім Пану Богу весці нас праз великапостную пустыню, то можам быць упэўненыя, што здабудзем перамогу над усялякімі падкопамі злога духа, а наша духоўная вандроўка стане сапраўдным шляхам да свабоды. У гэтым месцы хацеў бы нагадаць вам, дарагія браты і сёстры, аб 3 учынках пакаяння, якія з'яўляюцца для нас своеасаблівымі указальнікамі дарогі на шляху великапостнага навяртання. Як і кожны год у папяльцовую сераду мы пачулі ў Евангеліі павучэнне Езуса аб належным практыкаванні малітвы, посту і міласціны. Найперш Пан Езус перасцерагаў нас ад практыкавання пакаяння перад людзьмі. Гэта значыць на паказ, крывадушна, з намерам, каб іншыя нас заўважылі і захапіліся намі. Малітва сапраўднага вучня Хрыста павінна адбывацца ў цішыні і самотнасці, свайго пакоя, здалёк ад людскіх вачэй, у перакананні, што Пан Бог бачыць схаванае і можа кожную хвіліну прыйсці нам на дапамогу. Увайсці ў свой пакой азначае пакінуць за сабой усё знешняе, усё, што засланяе нам спакой, абуджае памяць і уяўленне, адцягвае ўвагу і перашкаджае засцяродзіцца выключна на Пану. Не будзем забываць, што сапраўдная малітва – гэта размова з Панам Богам, а значыць не толькі засыпанне яго рознымі просьбамі і жаданнямі, але і слуханне таго, што Пан Бог хоча нам сказаць у цішыні сэрца. Малітва панская, якая з'яўляецца ўзорам самай дасканалай малітвы, пачынаецца з варотам да Бога Айца, як нашага, а не майго. Значыць, добрая малітва адкрывае нас на бліжніх, вучыць нас заўважаць таксама іх цярпенне, патрэбы і клопаты, каб мы маглі даручаць іх Богу нароўні з нашымі праблемамі. На малітве нам нельга забываць, а гэта, на жаль, часта здараецца аб тым, каб адпускаць правіны нашым вінаватым, значыць, аб прабачэнні і паяднанні з бліжнімі, без якіх наша размова з Богам будзе павярхоўнай. У Вялікі пост у нас ёсць нагода паглыбіць і аднавіць нашу практыку малітвы. Таму пастараемся прысвяціць малітве больш часу, паспрабуем практыкаваць малітву разам у сям'і. Будзем наведваць цудоўныя, асвечаныя шматвяковай традыцыяй набажэнствы песняў жальбы і крыжовага шляху, якія спалучаюць малітву з пабожным разважаннем пра муку Пана Езуса. Будзем памятаць пра абавязак удзелу ў парафіяльных рэкалекцыях
Не забудем приступить до споведи и святой коммунии. Другая, вельми важная практика покаяния в час Великого посту – милостина. Значит, учинки милосердности относно ближних. Оглядимся вокруг себе. И тогда с легкостью заважим людей бедных, хворых, инвалидов, самотных, пожилого взросту, бездопоможных и покрывджаных лёсам. Нам нельзя быть обыяковыми до их покутов. Наш христианский обовязок допомогчи им. И допомогчи мягко и деликатно. Нехай великопостная милостина допомагає нам визволитися від егоїзму і празмірної прив'язаності до матеріальних добротов. Будем развивать у себе чулость до человечей беды, умение спочувати з ближнім і готовність ділитися з людьми, які знаходяться в потребі тим, що має. Третя практика покаяння пост. Значить, утаймування наших почуттів. Сапраўдны пост – гэта нешта большее, чым абмежаванасць колькасці ежы і піцця. Сапраўднае утаймаванне – гэта добровольное адмаўленне ад таго, што непатрэбнае, празмернае або шкоднае. Асабліва, калі мы адчуваем сябе моцна прывязанымі да гэтага, або прадбачым небяспеку залежнасці. Великопостному стрыманню можа быць адмаўленне ад алкагольных напояў, цыгарэт і іншых стымулятараў, абмежаванне прагляду тэлебачання, інтэрнэта ці карыстання тэлефонам, устрыманне ад азартных гульняў ці слухання гучнай музыкі. Кожнае добровольно прынятае ўстрыманне умацоўвае волю, робіць нас чулымі да сапраўдных каштоўнасцяў і больш устойлівымі перад дзеяннем спакусаў. Дарагія браты і сёстры, на пачатку Великого посту жадаю, каб гэтая 40-дзённая вандроўка дарогамі пакаяння і навяртання стала для кожнага з нас сапраўдным шляхам з няволі граху да духоўнай свабоды Божых дзяцей. Няхай добра і глыбока прожыты Вялікі пост дазволіць нам у паўнаце адчуць новую надзею велікоднага ранку, калі мы разам з жанчынамі станем перад пустой магілай Хрыста і пачуем самую радасную ў гісторыі чалавецтва прамову. Чаму вы шукаеце жывога сярод мёртвых? Яго тут нема. Ён воскрос. Падтрымліваю вас, дарагія вернікі, нашай дыяцэзіі сваёй малітвай і наплённае перажыванне Великого поста з усяго сэрца благаслаўляю. Александр Кашкевич, біскуп Гродзенскі. Цяпер вызнаем нашу веру. Веру Створителя неба и земли, всего бачного и небачного, Иисуса Христа, Сына Божьего, Отца народженного перед усими веками, Бога от Бога, светло от светла, Пана и Животворцу, який з Отця і Сина походить, як Отцом і Сином належить поклоніння і хвала, який промовляв раз пророк.
Праз Езуса Христа, які ў гэты час Вялікага посту заклікае нас да навяртання і пакаяння, з даверам узнесем до Бога Отца наши просьбы. Молімся за святы Касцёл, каб усе яго дзеці аб'ядналіся ў супольным імкненні да адзінага і сапраўднага Бога. Цябе просім. Молімся за пастыраў Касцёла, каб яны былі гатовыя ачысціцца ад усяго, што перашкаджае ім служыць Богу і людзям. Цябе просім. Молімся за народы ўсяго свету, каб яны зразумелі, што Христус з'яўляецца іх сапраўдным Богам, які любіць кожнага чалавека. Цябе просім. Молімся за людзей, якія ў сваім жыцці сустракаюцца з асаблівымі спакусамі, каб пры дапамозе ласкі яны засталіся верныя Богу. Цябе просім. Молімся за людзей, ахопленых роспачу, каб яны прынялі падтрымку Бога, які іх любіць. Цябе просім. Молімся за нас тут сабраных, каб мы былі гатовыя да ахвярнасці, якой патрабуе ад нас любоў да Бога і бліжніх. Цябе просім. Молимся за померлых, просячи об житті вечним для Мушинського Антонія і всіх померлих, Антонія, якого вспоминаємо 17-ту годину після смерті, всіх померлих сім'ї Мушинських і Апанович. І так само за наших близьких померлих, просячи об радості вічного життя для кожного з їх разом з усіми святими у небі. Тебе просим, милосердный Боже, Ты закликаешь нас до навертания, как мы могли еще полнее познать Твою великую любовь. Учини просим, как мы были послухняны Твоей воле, праз Христа Пана нашего. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу веру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Бог примет веру Твою на прославление Бога Своего, а так само на Христа и всему Христу. Пане наш Боже, учини просим, как мы належным чином складали Табе ахвяру, якою розпочинаємо підрихтовку до святкування Великодної таємниці праз Христа Пана нашого. Пан з вами, угору серце, подякуємо Пану Богу нашому. Сапраўды годна, гэта і справядліва, слушна і збавельна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойче, Всемогутный Вечный Боже, праз Христа Пана нашего. И Он праз 40-дзённый пост у пустыні своим прыкладам освятил час покаяния. И Он зрабіў дарэмнымі ўсе подступы злога духа и навучыў нас перамагаць грэшныя спакусы, каб мы з чыстым сэрцам адзначалі великодныя святы і ўрэшце дасягнулі вечнай Пасхі,
Тому з анёлами і усімі святымі мы праславляем Цябе разам з імі, усклікаючы. Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў єднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос воскрес і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усімагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце, ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас, за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Вспоминаючи смерць з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас згоднымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Покорно молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Александрам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у єднасці з Найсвяцейшай Богородицей, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойча всемогутны, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Просім Отця Небесного, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога.
просим Тебя, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво спокою дні наші, допоможи нам у милосердності Твоєї, каб ми були завсёды вольні до граху і заховані від усялякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і пристя збавця нашого Єзуса Христа. Пане Єзу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей, одарить Его супокоем и едностью, які живеш і владариш на веки вечне. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варт, каб Ты увайшов до меня, але скажи только слово, и будет здоровлена душа.
молімся. Подмацованные хлебом небесным, який живить веру, повеличивая надею и взмацняя любовь, просим Тебе, Пане, как научил нас прагнуть Иисуса Христа, хлеба живого и правдивого, и жить кожным словом, что с Твоих устнов выходит, праз Христа Пана нашего. Пане Єзу, про заступництво Марії, Тебе з любов'ю, а так само про заступництво святого Юзефа, чоловіка довіру, який опікувався Тобою після народження. Прошу Тебе у інтенції этого ненародженого дитяті, якое духовно хочу усиновить, і якое знаходиться в небезпеці аборту. Прошу, дай його батькам любов і отвагу, каб яны не забивали свайго дзіцяці, пакінули яму жыццё, якое ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Парафіяльныя аб'явы. Святы ружанец, на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. Панядзелак Маці Божай, Суцяшальніцы, аўторак Маці Божай, Радзіцелькі, серада Маці Божай з Люрд, чацверг Маці Божай Ларытанскай, пятніца Каралевы ўсіх святых, субота Маці Божай Ліхенскай, у нядзелю о 18 гадзіне Маці Божай Грамнічнай. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем 22 лютага з нагоды літургічнага свята катедры святого Петра Апостола. Асаблівым чынам будзем маліцца за папу рымскага Францыска і за паўсюдны касцёл. Падчас Вялікага посту Святы Кастол захвочвае сваіх верных да глыбокага разважання таямніц нашага збаўлення, таямніцы мукі, смерці нашага збаўцы Езуса Христа. Набажэнства песні жальбы, гошкі жалі ў нашым касцёле адбываецца ў кожную нядзелю великапостную пасля святой імшы о гадзіне 13:00. Падчас Вялікага посту асабліва запрашаем на крыжовы шлях, набажэнства, падчас якога разважаем пра муку Езуса. Дзякуем Яму за вялікую любоў да нас і просім прабачэння за нашыя грахі. Для дарослых у пятніцу о гадзіне 9:30 і ў 18:00, для дзяцей у суботу о гадзіне 16:00, для моладзі ў суботу о гадзіне 19:00 пасля вячэрняй святой імшы. Парафіяльныя рэкалекцыі адбудуцца з 15 по 17 сакавіка. За ўдзел у рэкалекцыях і великапостных набажэнствах можна атрымаць ласку поўнага адпусту. Як заўсёды ў нашай парафіі падчас Вялікага посту па пятніцам збіраем ахвяраванні на кветкі да гробу Пана. З распачацця Вялікага посту распачаўся час велікоднай споведзі. Просім стварыць спісы хворых, якія б хацелі прыступіць да сакраменту споведзі. Запісаць хворых можна таксама індывідуальна ў закрысты падаючы адрас. Просім зрабіць гэта ў найбліжэйшы час. Выходзячы з касцёла можна набыць новы нумар нашай дыяцэзіяльнай газеты «Слова жыцця». Дзякуем усім, хто бярэ чынны ўдзел у жыцці парафіі. Дзякуем усім за добрую волю дапамагаць нашай парафіяльнай супольнасці працай, ахвярай і малітвамі. Няхай вас добры Бог узнагародзі, даручаем усіх вас Езусу міласэрнаму, пра заступніцтва Маці Божай Лідскай. На тыдзень працы абавязкаў прымем Божае благаслаўленне. Пан з вами. Няхай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа.
Пана нашего Иисуса Христоса, и разглядавший на веки